быццам Челесам па сраке. Ізноўку. Так, ну так вось. Учора Ці, каб вы разумелі, гэта ўжо другі старт, таму што ў першы старт мы забылі ўключыць аўдыёдадарожкі. Так. У мяне было учора адчуванне, быццам я сёння першы раз падкаст записываю. Я такі, нешта не тое. Таму што відэаверсія гэта заўсёды незвычайна. І давай, канешне, за ўсё трэба падзякаваць Віталю Самсонаву, арганізацыі «Сябры», якая нам дапамагла са святлом. Якая дала нам крошачкі грошай. Да, якая нам дала крошачкі грошай на тое, каб мы набылі сабе святло і зрабілі сабе відэаверсіі. І таму вялікі дзякуй. Велізарныя. Гэта вялікі рэспект, таму што гэта першы чалавек, які згадзіўся нас падтрымаць і... Так. Ну, мабыць, яшчэ і данаты калі-небудзь зробім. Калі-небудзь. Так, ну што, усім прывітанне, сябры, першы гікаўскі 29-й выпуск. На гэты раз вы нас можете бачыць. Калі што вы нас слухаеце, ведаеце, што ў нас з'явілася відэаверсія на Ютубе. Можна ўбіць першы гікаўскі і лёгка нас знайсці. Вогуле, я б сказаў, не вельмі лёгка. Чаму? Я не спрабаваў, калі чэсна. Ну вось, я нават табе зараз, калі веду, першы гікаўскі. Ну ўсё. Слухай, няма, пытаем мы першыя. Ну ўсё, пачынаем. Так, тады цудоўна. А пасля нас ідзе забізяп. Ну, сур'ёзна. Так, 1,5 тыдні таму я павесіў везде спасылку на ананімнае пытанне, якія б да нас маглі даслаць нашы слухачы. І што з вамі не так? Вы маглі спытаць усё што заўгодна, але вы спыталі гэта? Чаму у вас гэта ўвогуле цікавіць? Давай пачнем. Самае першае пытанне, якое да нас дасылалі, гэта колькі грошай мы заплацілі ў IT-барадзе за рэкламу. Я просто прочитаю только одно пытание из усих. Реклама у IT-бороды, реклама в нашей Ниве. Подкаст сам говорил, что у подкаста профессиональное оборудование. Откуда у тебя деньги? По-перше, не у меня, а у нас. Под рукой відеоверсія. Под рукой не деньги, а гроші. То так. І по-третє, дякую за відеоверсію Віталію Самсонову з організації «Сябри». Вось, колькі мы заплатілі IT-барадзе? Ну, слухай, я яго пусціў пераначаваць. Ну, вось, калі так глядзець, так, убейце ў пошуку хаты на содні, вось, на акраіне Вільнюса, колькі яна каштуе, столькі мы і заплатілі IT-барадзе. Вось, яшчэ мы з ім съездзілі піва папіць у бар. Познаёмілі з яго сябрамі. За яго грошы. За яго грошы, так. Блядь, не зашквар просто. Мы ж самі за сябе даже не заплатілі гэта вар'яцтва нейкае. Незручна, Лекс, прабач. То так. Наступна. Як да вас далучыцца, вельмі хочацца стаць часткай расквітнення беларускай культуры. Глядзі, самы просты спосаб гэта напісаць мне ў асабістае паведамленне ў Тэлеграме. Калі ты адчыніш апісанне канала Першы гікаўскі, там адразу будзе спасылка на мае асабістыя паведамленні. І з любой прапановай пасля таго, як наша Ніва, пасля таго, як Еўрарадыё пра нас напісала, пасля таго, як Радыё Свабода, вельмі шмат розных радыё у нас, ты заўважыў? Вось, даволі шмат людзей мне напісалі, і мы зараз расшыряемся, і там далі будзе пытанне пра таго, каго мы шукаем, і далі распавядзем пра гэта. Таму просто напішыце мне ў асабістае паведамленне, мы заўсёды можам пагутарыць з вамі, і я магу растлумачыць, што нам трэба і чым вы можаце быць палезным. Якіх людзей вы шукаеце? Шукаем мы, перш за ўсё, мне здаецца, рэдактараў, якія могуць пісаць, якім бы было цікава папрацаваць з беларускімі навінамі, з кікаўскімі навінамі, рабіць гэта не так кепска. Не так кепска, як мы. Да, ты бачыў, як я сёння лахануўся з гэтымі соскамі на Фейсбуке. Я калі з утра прачну, калі што, дзе-небудзь я там зараблю скриншот навіны, а ты ее адрытаваў, там, здаецца, уже не... Я ўсё зрабіў. А ты уже ўсё зрабіў. Но дзякуючы малатку. Дзякуючы малатку, так. У нас есть скриншот памылкі, якая у нас была. У нас замест палоў, ну, мужчынскі та жаночы, у нас была напісана падлога. Ламінат. Які пол ты змяніла? Ламінат. Ці можна гэта лічыць прасоўваннем расійскамоўных інфлюенсераў? Ну, мабыць, так.
Прабачце. Ці плануеце вы яшчэ выпускі з гасцямі? Вельмі добра атрымалася з барадой. Хацелось пачуць, напрыклад, Трэштоун 2000. Трэштоун 2000 я загугліў, гэта стрымер на Твічэ, у якога 200 000 падпісантаў, ён з Беларусі. Я яму, калі чэсна, яшчэ не пісаў, але я хачу яму напісаць, і просто было б цікава паразмаўляць з чалавекам, пагутарыць пра то, як увогуле прасоўваецца Twitch, таму што я нічога ў гэтым не разумею. Вось як мы клікалі Лёху РГБ, так, я нічога не ведаў пра РГБ. Пра рэтра-гульні. Пра РГБ я крыху ведаю. Вось. Так бы было і цікава паразмаўляць з якім-небудзь стрымерам, і, канешне, мы паспрабуем яго заклікаць, але калі ён нас пашле ў дупу, то вы не здзіўляецеся, таму што мы для такіх стрымераў вельмі маленькія, і неяк выгады з нас няма. Дзе знайсці такіх сэксі хлопцаў? У Вільні. Мне здаецца, што там каналам памылілись. Ну то добра. Гэта трэба было пісаць Гомзіку. Ты бачыў, ён сёння нюцы выклаў. Так. Я такі сёння адчыняю, такі цудоўныя нюцы. Я скіну Еўропу, магу. Чаму не лайк? Якое абсталяванне вы выкарыстоўваеце? Не толькі для запісу, але для звычайнага жыцця. Круты падкаст, дзякую вам. Не толькі для запісу, а для жыцця. Напрыклад, кансоль. Ну, слухай, я ў апошні час для жыцця выкарыстоўваю вось гэтыя Apple Watch. Я магу вам зараз сказаць, што 2023 толькі пачаўся, я ўжо знайшоў самы бессэнсоўны гаджет, які я толькі магу атрымаць. Гэта самы бессэнсоўны гаджет уже некалькі гадоў. Ну так, але ж у мяне ніколі не было Apple Watch, і я тебе магу сказаць, што мне здавалася, што я буду карыстацца Apple Pay праз іх, што я там нешта яшчэ буду. Усё, што я раблю, гэта гляджу, колькі крокаў я прайшоў, і гляджу паведамленні. Лепей набуйце сабе Mi Band за 30 еўра і карыстайцеся ім, таму што гэта не тое. Слухай, тут больш ідзе асэнсоўка таго, што як выглядае у цябе на руцэ Mi Band і як выглядаюць у цябе на руцэ Apple Watch. Якая розніца? Ну вось, а камусьці ёсць розніца, разумееш? Не разумею. Ну вось, мне, напрыклад, падабаюцца з такіх гадзіннікаў гэта Samsung Galaxy Watch. Ну, у тебя ўжо і яны ў мяне былі, так, яны выглядаюць вельмі цудоўна. На руцэ яны сядзяць вельмі цудоўна. А тебе гадзіннікі падабаюцца проста якія колам? Так. Тебе не падабаюцца квадратныя гадзіннікі? Калі б Apple зрабіла нешта кшталту звычайнага гадзінніка, то бок круглыя. Можа быць, я б яшчэ б задумаўся. Можа набыць, можа не. Але зараз сэнсу ніякага няма. Ось, набуду сабе Samsung калі-небудзь. Пра абсталяванне, якое мы выкарыстоўваем для запісу, я пра ўсё распавядаў у выпуске «Цёмны лёс». Калі што, мы заставім спасылку ў апісанні, ці што я паспрабую зрабіць нататку. Ведаеш, як на Ютубе всплывае. Я не ведаю, як гэта робіцца. Я ўвогуле нічога не разумею ў Ютубе. Як яно працуе. Таму, ці што, там недзе ўнізу будзе ў апісаннях. Я заставлю спасылку на «Цёмны лёс», і я там расказваю і пра мікрафоны, і пра родкастеры, пра тое, на што можна пісацца ўвогуле, і пра нейрасетку, якая чысціць гук, і як я абрабатываю гук для падкаста, і так далее, і так далее. Таму усё неяк звычайна. Што выкарыстоўваем для звычайнага жыцця? У мяне ёсць Nintendo Switch, у мяне ёсць Xbox Series S, у мяне ёсць iPhone 14, які... OpenZ. Яшчэ ёсць OpenZ, але гэта не такая звычайная штука, якой... Пра OpenZ я таксама распавядаў у выпуске лекцыі барады на цёмным лесе, таму што я з лекцыям уже пісаўся. Я ўжо ўсё. Ты заўважыў, колькі ў нашым падкасце стала шмат лекцый барады. Мне здаецца, што мы просто... Што гэта ён нам за рэкламу будзе заносіць. Што нам просто ўжо хутка трэба заносіць грошы, таму што... Так. Давай яшчэ выберем каго-небудзь піарыць. Каб не толькі аднаго чалавека. Вячеслав Вышегородскі. Так, «Унутреннія цені». «Унутренние тени». У мяне амаль тое ж самае, толькі нема OpenZ. Ну то так. Таксама iPhone 14, таксама Xbox Series S, таксама Nintendo Switch. Таму што ты мяне MacBook і ўсё. Да, і MacBook у нас з табой амаль што адзінакавыя. Так, толькі у цябе прошка, у цябе прошка, у мяне Air. То так, але раней я карыстаўся ці што прошкай 16-кай, і гэта вельмі добры ноутбук, і мне здаецца, што я буду хутка сабе, калі смагу, буду хутка таксама абнаўляць абсталяванне, і я сабе набуду зноўку Pro 16. Калі, наконец, выпуск з Руді?
Ну слухай, Рудзі сказаў, што ён к нам завітае, калі у нас будзе відэаверсія, таму мы зрабілі відэаверсію, нам на гэта Выключна для гэтага мы зараз запішам выпуск з Рудзі і зноў павернемся Да, ну то так, ну таму, ну мы паспрабуем заклікаць Рудзі, калі ён адмовіцца, тады мне здаецца, пішыце яму ў асабістае паведамленне, пішыце яму твіты, рабіце мемасы, як вы гэта рабілі, таму што гэта The Verge пыталі ў мяне лепшыя мемы, якія можна скінуць ад нашага падкасту, і я скідываў мем, дзе Майка і Рудзі калі ў ПГ. Это я рабіў. Ты рабіў, мне вельмі падабаецца. Сколько вы заплатили IT-бороде за пиар? $300. Welcome to the club, buddy. Ой, цудоўна. Вельмі падабаюцца такія пытанні. Голоса ваши мы узнаем. Как насчет показать себя хотя бы на фото? Для слухачей аудыоверсіі мы сабе показалі на відэо, ці што вы можете. Яны такія, нам не трэба відэо, нам трэба фото. Ці што можна падпісацца на нас у Instagram? Я могу заставить спасылку. У меня там одна фотка есть. Ну то так, але я таксама ввогуле не веду Instagram, я нічога туды не даю, і лепей падпісацца, як мне здаецца, на наши твиттары, таму што ў наши твиттары мы хаця б там хоць нешта адбываецца. Там нешта адбываецца, мы хаця б там нешта пішам. Ці падабаецца аршанская тушонка ОМКК? Ты ведаеш, што гэта? Гэта тушонка. А што такое ОМКК? Ну, мясны комбінат. Ну. Слухай, я не ведаю, як аршанскую. О, я зразумеў, арчанскі мясны кансервны камбінат. Цудоўна, нас зараз так накідаюць. Не ведаю, мне здаецца, ніколі не спрабаваў. Слухай, я не ведаю. Можа, хто з нашых слухачоў ведае, якая тушонка ў Вільні самая смачная. Бо калі я апошні раз тушонку ў Вільні набываў, гэта быў проста фарш унутры. А я ніколі не набываю тушонку, мне не падабаецца. Ой, не, слухай, макароны з тушонкай, гэта цудоўна. Я яшчэ для сябе, я не ведаю, можа гэта з-за таго, што ўжо... Я макароны з песта раблю проста. Я пачаў есці макароны з хлебам. Гэта я не ведаю, ці ўзрост, ці што мяне італьянцы заб'юць, проста калі ўбачыць. Мне ёсць знаёмая, якая пельмені з хлебам есі. У меня лепшы сябры яблокі з кетчупам есть. Господи, якое варыяцтва. Адкуль грошы на ўсё праект Госдэпа? Так, далей. Чаму першы гікаўскі іншыя назвы не прыдумалі? Не, конец. Ну, таму што ён першы, то ён... Уже распавядалі некалькі разоў. Ну, давай, у апошні раз, чаму першы гікаўскі. Таму што мы не знайшлі ніякага канала, які пісаў на гікаўскую тэматыку, і мы не знайшлі ніякага беларускамоўнага падкаста, які пісаў бы, распавядаў бы пра гікаўскую тэматыку. Таму і першы гікаўскі, таму што ён быў першы на той момант. Мабыць, зараз ён не першы, мабыць, зараз... Ну, вось таму і першы гікаўскі. Все, сканчаем з пытаннямі. Так. Ці што спасылачку на даслаць нам пытанні заставляем, ці што я бы хацеў сказаць яшчэ спасылачку для донатаў заставляем, але я ўсё ніяк не зраблю гэты патрыён для нас. Ну і пакуль што паглядзі. Ну то так. Што, наконец-таки класічны першы гікаўскі, без гасцей, толькі з навінамі пра тое, што адбывалася ў апошнія 2 тыдні. Трэба было шоу-ноты рабіць. Прыходзьце да нас. Нам патрэбен рэдактар, які за нас будзе рабіць шоу-ноты, таму што мы ўжо задзюбаліся. Бо нам лягчэй проста помаўчаць з госцем. Не, вот мне заўсёды падабаецца пісацца з госцем, таму што мне я пытанне напісаў, але добра. Табе нічога не трэба распавядаць. Як я пішу гэтае пытанне? Я пагляджу апошнія там відэа на Ютубе ў госцю. У мяне пытанне напісана, я такі там, што такое РГБ? Распавядай. А что такое ретро-консоль? Цікава, а консоль? Так, ну что, давай пачнем з таго, што Hogwarts Legacy стала лідарам па продажам у Steam і ўвайшла ў свежы чарт, але яна яшчэ не выйшла. Але я яе вельмі чакаю. Я не ведаю чаму. Ну, ты на хайп-трейн падсеў, так? Не тое, што на хайп-трейн. Слухай, яна выглядае як добрая MMORPG, якіх вельмі шмат часу ўжо не было. Вось, ну, MMORPG. RPG. Вось, якіх доўгі час не было, але потым я бачу ўсе гэтыя геймплейныя ролікі, дзе там
можна крафціць сабе вопратку, можна ўсё гэта рабіць, і такі мне трэба будзе выбіраць мантыю, каб мой люмус яшчэ ярчэй свяціў ці што. Типа, ну, гэта неяк дзіўна было для мяне, бо, напрыклад, добрая сістэма была б, калі б ведаеш, твае статы залежалі ад палачкі. Мабыць, так і будзе, мы ж не гулялі. Не, там будзе сістэма з тым, што табе трэба шмот набываць. Табе трэба крафціць шмот, як я ж зразумеў. Вось, і ўсё гэта, і твае статы залежаць ад таго, што на табе апрата. Так. Я чакаю таксама Hogwarts Legacy, але я ўжо некалькі разоў казаў, што я яе набуду ў дзень выйсця, але пагуляю недзе праз месяц, калі выйдуць першыя патчы. Не, ты адразу будзеш гуляць? Я вось, калі 7 снежня выходзяць гэты ранні запуск ідзе, і я пагляджу, можа, якія-небудзь стрымы у каго-небудзь. Пагляджу, што там як працуе, і калі ўсё добра, я вось 10-го з працы прыходжу і адразу залетаю яе. Вось, бо я хочу пагуляць. Я ўжо задзяўбаўся чакаць, я колькі ўжо месяца 2 чакаю, мне здаецца. Вось, і зараз я такі, пакуль што выглядае вельмі добра. А потым я заходжу, мне стало цікава, а хто ж разрабляе гэтую гульню? Так, мне таксама было такое пытанне. Так, я заходжу, і я бачу, што гэта кампанія, якая разрабляла гульні па матывам піксарскіх мультфільмаў. І гэта ўвогуле яе першы AAA тайтл, так, гэта ўвогуле першы RPG, так, якую яны робяць. Так. Гэта ўвогуле, калі так лічыць, это ўвогуле першая гульня, якую яны робяць для цалкам глобальнага. Паўнавартных. Так. І я такі, са сцярогай, трэба неяк паглядзець, але я лічу, што трэба даць ім шанец, таму што усе неяк пачынаюць, і першы распрацоўшчыкі Ведзьмака CD Projekt Red таксама з чагосьці пачыналі, і першы Ведзьмар таксама быў гульнёй не самы звычайны, не самы высокаадзначаны, не з самым высокім бюджэтам, таму, ну, канешне, Hogwarts Legacy гэта гульня з вельмі вялікім бюджэтам, яна AAA, гэта адзін з такіх мастадонтаў, які зараз выходзіць на рынок, і калі яны не аблайняюцца, тады гэта кандыдат на гульню года. Ну так. Таму і я хачу яе набыць, я хачу яе пагуляць, даже але коштуе 70 евро. Ну слухай, ну ўсё каштуе 70 евро, там я за 70... Усё? У Steam зайдзі. Ну так, вядома, але мы ж, канешне, будзем гуляць на кансолях. На гэта ўсё. І першапачаткова гэта гульня арыентавана ўсё ж такі на кансолі, а не на ПК, і галоўны рынок ўсё ж такі кансолі. І яна таксама выходзіць, напрыклад, і на Nintendo Switch. Ну, але крыху пазней. Просто цікава, як яна будзе выглядаць на Nintendo Switch. І тут трэба значыць, што не будзе крос-платформы з захаваннямі, і нельга будзе там свае захаванні перадаваць паміж кансолямі, ПК, як это, напрыклад, зроблена ў Ведзьмары. Але там будзе 4 ячейкі захавання, што то бок на кожны факультэт у цябе можа быць свой персанаж. То так. А з якого факультэта будзеш пачынаць? Пуфіндуй. Не, ну калі так глядзець. Калі пачынаць, то зразумела, ну, Грыффіндор. Так, класічны. Ну, я не ведаю, з якога пачынаць, таму буду адчуваць сябе Гаррі Поттером. Я хачу пачаць з чаго-небудзь, што не было паказана ў фільмах і не так добра расказана ў кнігах. Напрыклад, ты же Пуфіндуй. Просто я хачу паглядзець, ну, як мінімум я создам персонаж, каб паглядзець на пакоі, каб паглядзець, таму што там же ўсё цалкам адрозніваюцца, усе вось гэтыя хабы на кожны факультэт, яны ўсе розныя, яны ўсе ў рознай стылістыцы, і калі ты памятаеш, яны выпускалі відэаролік з тым, як гэта ўсё выглядае, і калі паглядзець, выглядае вельмі цудоўна. Вось наратыўнаму дызайнеру просто адразу падабайка, таму што ва ўсякім разе тое, як гэта выглядае на трэйлеры, просто прымушае мяне сесть на хайп-трэйн. Мне вось просто цікава адно, а ці будзе нейкая, ведаеш, асобная гісторыя для каждага факультэта, нейкія місіі? Як у Dragon Age Origins, напрыклад, калі ты пачынаеш ад залежнасці ад тваёй расы, у цябе было пачатак гульні адрозніваўся. Так, ну вось, ну, слухай, такое было і ў Кіберпанку. Ну, то так. Вось мне цікава, ці будуць нейкія асобныя місіі, ці будзе неяк уплываць на ввогуле на твайго персонажа тое, што ты да нейкага факультэта адносішся.
Вось і цікава будзе паглядзець, ці будзе гэта вось выключна ведаеш адносіны іншых асяроддзя гульнявага да твайго персонажа стаўлення. Вось ці будзе гэта неяк плываць. Ну я чакаю, слухай, 7 хутка лютага, таму што мы 7 лютага 7 лютага гэта раней ранні доступ, так 10. То добра, чакаем. Гэта яшчэ і пятніца. Ну не пішам першы гікаўскі ў гэтыя даты, будзем гуляць, будзем глядзець. Яшчэ таксама злілі артбук так з Hogwarts Legacy на 138 сторонок, калі я не памыляюсь. Высокай якасці яго высокай якасці. Ты глядзеў яго? Я яго глядзеў, я калі посціў гэтую навіну першы гікаўскі, я так ссаўся з-за таго, што нам канал заблакуюць, таму што тыя, хто напрыклад у Twitter зліваў гэты артбук, Twitter блакаваў іх адразу. Тыя, хто выдалялись трэды на Reddit, таму што прыходили распрацоўшчыкі і просто слухай, такія маленькія, а уже дупалазы. Такія маленькія уже Nintendo. Вялікую N давай не чапаць. Ну так. Ну я паглядзеў, і мне б, канешне, хацелось бы гэты артбук патрымаць у руках, таму што ў мяне ёсць вялікі артбук по Metroid Dread, і з таго моманту, як ты мне яго падараваў, я гэты артбук раз у некалькі месяцаў перагляджваю, таму што мне цікава, і мне проста неяк прыемна гэта ўсё. Калі не памыляюсь, 300 евро, і ты можаш яго патрымаць. Ну 300 евро. Ну так, слухай, каштуе калекцыёнка на дадзены момант, калі я не памыляюсь, каля 300 евро. У яе выходзіць сам артбук, у яе выходзіць палачка, падстаўка ў выглядзе кнігі, якая просто палачка левіціруе над кнігай гэтай, выглядае прыгожа. Вось, ну і усякія цифровыя лічбавыя дадаткі, так. Блин, я просто не ўпэўнены, што калі б у мяне быў цалкам давер да гэтай гульні, як у мяне быў цалкам давер да Metroid Dread, таму што я ведаю, што Metroid Dread не зробіць лайном. І просто вось я ведаю, што там новая Zelda Tears of the Kingdom не зробіць лайном, таму што я ведаю, што Nintendo просто не дазволіць зрабіць гэтае лайном. Але я памятаю, як гэта было з Кіберпанкам ці з якімі-небудзь іншымі тайтламі, якія былі No Man's Sky, якія былі вельмі расхайплены, і першапачаткова, канешне, вось я ну стрэй, слухай, стрэй там кажы не кажы, але пагуляць у яго, ну там хутка яго можна прайсці за 5 гадзін і так далее, але стрэй не лайняная гульня. Не, добра, так, это я... Да, ты просто вельмі утрыруеш гэтае пытанне. Гаўна навернуў. Так, а калі мы глядзім на тое, што там адбывалася з No Man's Sky, у які можна было гуляць, пачынаць праз 2 гады пасля яго даты выйсця, у Кіберпанк можна было пачынаць гуляць праз год выйсця, і то ты казаў, што ты дасіх ловіш багі. Ну слухай, за 90 гадзін, мне здаецца, я атрымаў толькі 2-3 бага. Але ты іх атрымаў? Ну 90 гадзін, ну каму? Ну я і в РДР атрымліваў. Я за 250 гадзін у Зельдзе не атрымаў ніводнага бага. Я ні разу не праваліўся пад тэкстуры, нічога такога не было. У Зельдзе гэта, ведаеш, яно выглядае быццам гэта фіча. Так. Не, розная тэма з тым, што сябе можна запусціць у воздух і так далее. Ну гэта як у Скайрыме, тое, што там ёсць нейкія вось такія тэмы, што можна надзець там на башку гэты... Я зразумеў. Як он называецца? Чан з лайном. Кацёл. Кацёл, так. Вадзім, кацёл. Вось, і, канешне, цікава, вельмі цікава. Я таксама, ты мяне падсаджваеш на хайп-трейн, таму што я бачу, як ты чакаеш Hogwarts Legacy, і для мяне гэта так же сама. І, мабыць, я таксама яе набуду да 7-го, а не 10-го. Там ёсць ферма. Ну, камон. Ну, я вялікі фанат Animal Crossing, калі трэба... Ты там можаш усякіх тварын прыручаць. Так. І да сябе ў загон іх забіраць, карміць іх, неяк гладзіць іх. Мне вось я ад Hogwarts Legacy чакаю таго ж самага, што я чакаў ад Red Dead Redemption 2. То бок медытатыўная гульня, у якую можна зайсці і проста пашпацараваць па свеце. Дзе можна нешта проста павывучаць, павыпаўняць дадатковыя квесты. Нешта, мне здаецца, што там не будзе такога велізарнага свету. Канешне, не. Але, ну, слухай... Але навошта там метла і гіпагрыф тады?
Ну таксама я памятаю, калі я гуляў у Oblivion, мне просто было ў кайф шпацыраваць па лесу, таму што там заўсёды адбывалася нешта цікавае. Ты заўсёды мог нарвацца на нейкі дадатковы квест і так далее і таму падобна. Я памятаю, што я навучаўся тады ў школе і я гуляў у Oblivion, і я вельмі хварэў, і ў гэты момант я просто шпацыраваў па лесам Oblivion вместо того, каб шпацыраваць па вуліцы, і мяне гэта задавальняла. Вось я нешта такога чакаю ад гульні, таму канешне. Я спадзяюся, яны не абасруцца. Вось я вельмі б хацеў, каб яны не абасраліся, таму што вось бачыць боженька нам не хапае якогасьці тайтла, каб ён быў моцны, так, каб ён взорваў рынок. Таму, канешне, калі ласка, распрацоўшчыкі Hogwarts Legacy, мы вам даем крэдыт давера, але не абасрыцеся, таму што нам трэба моцны. Нам трэба нешта. Таму што я ўжо не магу, я задзяўбаўся гуляць Vampire Survival. Я не гуляю. Я больш не ведаю, што мне яшчэ можна пагуляць. Паспрабуй Quantum Break. Ну ён такой, гэта больш не гульня, гэта больш кінцо, і вось каб скрасіць час да таго моманту, калі выйдзе Hogwarts Legacy, Quantum Break, ён добры. А я працаваць буду весь гэты час. Ну, тады працуй, тады не ной. Тут выйшаў трэйлер трэцяга сезона Мандалорца. Я вось зараз адзначу, я глядзеў толькі першы сезон Мандалорца. Таму што, калі выйшаў другі сезон Мандалорца, яны туды адсыпалі грошай, і там змянілась каляровая карэкцыя. Я такі, як гэта буду глядзець далей? Таму што, для мяне незвычайна. Для мяне, я не смог глядзець другі сезон Мандалорца, таму што мне чамусьці было нецікава. І вось зараз, калі я паглядзеў трэці сезон Мандалорца, ці што гучна, міла гучна, можна паглядзець трэйлер на беларускай мове, тады я падумаў пра тое, што мабыць, трэба даць яму яшчэ раз шанец, мабыць, трэба вось зноўку паглядзець першы сезон і паспрабаваць паглядзець другі сезон, таму што, каб ты разумеў, ведаеш, што я зараз гляджу? Проста ад таго, што мне нечага рабіць. У мяне на фоне ідзе Ривердэйл. Масакра. То так. І гэты серыял, ён просто прымушае мяне заўсёды фейспалміць, таму што гэта такое эджы лайно. Ведаеш, эджы ў тым пляне, што яно для 15-гадовых, і там вось усе гэта, я нібыта анімэ гляджу, якое вось там усе гэтыя гіперэмоцыі. Што мне рабіць? Я не ведаю. І так далее, і таму падобней. Але ў анімэ ёсць сэнс. Не, слухай, там ёсць нейкі сэнс, і там ёсць цікавыя серыі, і даже той же самы Ривердэйл, ён можа цябе захапіць. Вось наколькі нам не цікава распавядаць пра Мандалорца, што я пачаў распавядаць пра Ривердэйл. Я не ведаю, чым цябе не захапіў другі сезон. Ты кажаш, цветакарэкцыя. Можа, я такі, бо я на гэта не гляджу. Я, напрыклад, вялікім задавальненнем паглядзеў першы сезон. Калі пачаў глядзець другі сезон, я не памятаю дакладна, што здарылася, але я просто не змог, у мяне не было часу на яго. І таму я яго закінуў. А зараз я ўжо не памятаю, на якой серыі я скончыў, а пераглядаць усё зноўку мне не вельмі хочацца, бо ў мяне няма так шмат часу. Вось. Але мне здаецца, што калі ў мяне будзе які тыдзень вольны, я, можа быць, нават яго перагляджу. Бо той жа Педро Паскаль цудоўны. Вось. Яго міміка лица пад шлёмам, гэта неверагодна. Так. Але і вось гэты хайп увесь па Бэйбі Йодзе, я дакладна не памятаю, як яго імя, Глорк ці... Я таксама не памятаю. Вось, неяк так. Вось, з гэтага я не зразумею, такі, добра. Ёсць нейкая істота ў 15 кадрах у секунду. Цудоўна. Усе на яе фапаюць. Але, паглядзім, слухай, калі гэты серыял цалкам выйдзе, можа быць, нават калі ён цалкам выйдзе, то тады так. Мне здаецца, што гэта як за Андорам, таму што Андор трэба глядзець цалкам. Мы з табой распавядалі яго, калі паглядзелі ўсяго 3 серыі, і вось Андор, ён добры, калі ты яго глядзіш вось цалкам як цэльная нейкая вось як нейкі выклік, што ты вось садзішся і глядзіш гэты Андар, і там ёсць нейкая скончаная гісторыя. Але я ў Мандалорце гэтага не бачу, і вось ведаеш, як будуецца Ривердэйл, там ёсць нейкі сюжэт на 1 сезон,
і пасля гэтага пачынаецца іншы сюжэт. Так. І такім жа самым чынам будуецца і Мандалорец, і вось гэта сквозное павестваванне, як оно клічыцца, пра Бэйбі Йоду і так далее, яно мяне не захапляе чамусьці. Ну вось не цікава мне ўсё. Не цікава мне, хто такі Бэйбі Йода, адкуль ён узяўся, як увогуле там ён з гэтай сілай са сваёй там супрацоўнічае. Таму я не ведаю. Ну вось просто, мабыць, я не аўдыторыя Мандалорца. Таму што, мабыць, я просто не такі моцны фанат Зорных войн. Ну, слухай, мне здаецца, тут нават не фанат можа кайфануць ад яго. Бо ён дастаткова цікавы, ён неяк цепляе цябе. Ты такі, цікава, чым гэта скончыцца. Ну, як і любы серыял, ну, камон, гэта толькі залежыць ад вашага густу. Калі вам нешта зацікавіла, то да. Калі вам цікавы гэтыя ўсе фантастыка ў стылі Star Wars, касмоопера. Ёсць добрае слово касмоопера, якое падыходзіць. Калі вам гэта падабаецца, то так, чаму не? Паглядзець на іншыя расы і гэтак далей. Я пераглядываў на Новы год Зорныя войны. Мы пачыналі з сябрамі глядзець Зорныя войны з першага эпізода новай трылогіі, ну, то бок у парадку не выходжання, а ў храналагічным парадку. І я зразумеў, што вось тыя серыі, якія здымалі там у 2000-х, яны вельмі кепска састарыліся. І зараз ты на іх глядзіш, і грахлов цябе не ўраджае. Я вось старую трылогію гляджу, якая была знята ў 80-х, і ўсё добра. У мяне ніякіх пытанняў няма, яны вельмі добра састарыліся. Ну вось гэта спрэчка, якая ідзе ўжо вельмі шмат часу, а тым, што першая трылогія гэта канон, гэта вось далей можна нічога не глядзець. Але ўсе забываюць тое, што працуюць як кінакампаніі, так і гульнявыя студыі, яны працуюць на тую аўдыторыю, якая ёсць зараз. Яны не працуюць на тых дзедоў, якія глядзелі гэтую трылогію, калі ім было 6 гадоў, і яны такія вау! Вау! Не, яны робяць тое, што актуальна зараз, на дадзены момант. Вось. Вам трэба персанаж Марысю, вось трымайце вам гэтую жанчыну з сілай, якая яе атрымала за дзень. Вось, і ўсё. То так. Не памятаю, хто такая Марысю. Марысю гэта жаночы персанаж, які вось так становіцца моцным. Добра. Ну так, гэта так адбываецца. Слухай, мне зараз столькі кавалкаў лайнапа ляціць, але мне спадабалася тэма таго, што як яны выключылі Люка Скайуокера у другім фільме апошняй трылогіі. Так, таму што ён ушоў так же сама, як і ушоў Обі-Ван Кенобі, то бок яго цела проста знікла, і вось я на гэта паглядзеў, такі, так, гэта было круто. Ну, гэта адзінае, што яны зрабілі добра у новай трылогіі, таму што новая трылогія, калі глядзець апошні фільм, бляха-муха, гэта проста немагчыма. Апошні фільм з Зорных войн, які я глядзеў, гэта быў «Ізгой». І ён цалкам добры. Ён добры. Але далей я вырашыў, што я не буду глядзець. Бо, ну, гэта не цікавіць. Нейкія серыялы па гэтаму сусвету, так, чаму не? Але самі фільмы такі, у мяне няма 3 гадзін, каб гэта ўсё... Я гэта глядзеў усё, калі я жыў у Магілёве, у мяне на той момант не было працы, і я просто сядзеў дома, у мяне было вельмі шмат часу, і па гэтаму я паглядзеў і новую трылогію, і старыя трылогіі, і «Ізгой 1», «Роуг Ван», які і яшчэ нешта глядзеў. Таму я не ведаю, што чакаць ад 3-го сезона «Мандалорца». Спадзяюся, я дам яму яшчэ адзін шанец. Продажы за «Каліпсо Протакол» не апрадалі чаканняў выдаўца. Ну, конечно, 150 мільёнаў даляраў яны ўклалі ў агульны бюджэт гульні, і калі ты бачыў... Яна нават не акупіла гэты бюджэт. Так, яна не то, што там гэта 150 мільёнаў на распрацоўку, але мы не кажам пра маркетинг, таму што невядома, колькі ўклалі яшчэ ў маркетинг, і «Каліпсо Протакол» гэта такі праект, які вось трэба было будаваць як Dead Space, таму што Dead Space цалкам быў флагманам таким вось вельмі моцным, і яны казалі пра тое, што гэта не AAA тайтл, а там 4A тайтл. І, ну, я не ведаю, я не ўбачыў вау-эфекту, я не ўбачыў ад гульні ніякага. Калі б там быў вельмі добры сюжэт ці вельмі добры наратыў, калі б ён вельмі добра працаваў як хорар, але нічога з гэтага яно не атрымалася цалкам на 100%. Яны проста выехалі на тэме, што вось глядзіце, у нас ёсць захоп руху мімікі ліца, паглядзіце, як гэта цудоўна выглядае цудоўна.
няма ніякіх спрэчак наконт гэтага. Бо, напрыклад, калі ў іх ёсць там скафандры, якія падсвечваюцца знутры, і твар выглядае вельмі добра, вельмі цудоўна, эмоцыі адыгрываюцца прям неверагодна. Вось, але выехаць на тым, што ну мы калісьці Dead Space рабілі. Вось поэтому зараз зноў будзе цудоўна, вось вам яшчэ і твар. Все чакалі новы Dead Space. Все чакалі новы Dead Space, але Dead Space не павернуць. А ты, у тебя хотя бы одна думка была про то, что погулять у Dead Space, Dead Space. Ну, бачиш, я уже помиляюсь. Calypso Protocol? Calypso Protocol. Я бы его погулял, коли б ён был у геймпасе. Калі б у геймпасе бескаштоўна, можа быць так, але колькі я паглядзеў сюжэтных аглядаў, колькі я паглядзеў праходжанняў самого геймплей нейкі, не ведаю. Обзор Руді. Таксама агляд Руді, так. Мне геймплей падаецца нейкім вельмі такім не тое што павольным, бо ў Dead Space ён таксама не вельмі хуткі быў, але вось у ім чагосьці не выстачае, ведаеш, нейкага такога нешта таго, чаго б цябе магло б пабудзіць на то, што вось я хачу далей ісці, мне трэба нешта там, вось мне трэба забіць кагосьці там, каб атрымаць вось гэта, ну трэба забіць запу. Вельмі добры агляд на Calypso Protocol. Баёўка бліжняга боя, гэта вар'яцтва нейкае. Яно выглядае, мне так не падабаецца, як яно выглядае. Яно не тое, што выглядае кепска, а яно гуляецца кепска. Я б пра гэта сказаў, што... І нават той момант, і калі я не памыляюсь, нават Рудзі пра гэта распавядаў, што ёсць істоты, якія чуюць цябе, але яны не бачаць. І калі ты побач з імі забіваеш таксама такую ж істоту, яны гэтага не чуюць. Вось просто за спиной іх стаіш і забіваеш, і ім добра. Я такі, ну добра, штучны інтэлект вельмі цудоўны ў гульні. Слушай, неяк агідна з-за таго, што Calypso Protocol чакае лёс гульні для геймпасу, таму што хацелася бы... Гэта, як ведаеш, ад як называецца, ад расійскіх распрацоўшчыкаў гульня пра Савецкі Саюз. Atomic Heart? Atomic Heart. Вось я ў ёй бачу цалкам гульню, якая... Я бачу і Bioshock. Ну, я не просто з нацянутым Савецкім Саюзам, так. Я бачу просто тое, што гэту гульню чакае лёс геймпас. Не з-за таго, што я кепска стаўлюся да расійскай распрацоўкі, ці праз маю пазіцыю і так далей. Я просто бачу, што гэта там нічога незвычайнага няма. Так, гэта не такая... Мы гэта ўжо бачылі. Гэта не Bioshock, па-першае, гэта не Immersive Sim, які цябе пагружае. І яны ж зараз там пачалі выпускаць, як і тое ж самае рабілі за Calypso Protocol. По Calypso Protocol записывали подкаст, яны рабілі там нейкія синематик трейлеры, якія тебе вось цалкам должны былі пагружаць, але я не адчуваю гэтага пагружэння, тому что вось я адчуваю так вось гэта у Hogwarts Legacy. Я бачу ролики Hogwarts Legacy, я хочу пагуляць у Hogwarts Legacy. Таму што гэта сусвет, які ты ведаеш, бо наколькі я памятаю, ты пераглядаў Гаррі Поттер і не адзін раз. Ну, то мне дзяўчынка просто вельмі падабалась Гаррі Поттер. Для цябе гэта знаёмы сусвет, які ты хочаш просто свае веды гэтага сусвету пашырыць за конт гульні. І таму ён у цябе такі, вось я чакаю, я хочу. А той же самы Atomic Heart, гэта, ну ты бачыў, яны выпусцілі зараз мультфільм пра суперздольнасці. Так. Я вось па гэтаму і нагадаў, што Calypso Protocol таксама выпускалі, ну да, яны не выпускалі мультфільмы, яны выпускалі сінематікі, якія распавядалі пра баявую сістэму і так далее, і так далее. Я ў гэтым бачу адну і тую ж тэму. Гэта Fallout з іх Pit-Boy'ем, які таксама рабіліся мульцікі пра сверхздольнасці ў іх. І гэта Bioshock таксама. Просто паначапалі атаўсюль па маленькаму кавалачку і пытаюцца злепіць гэта. Вось гэта наша, трымайце. Таму я не веру ў Atomic Heart. І таму я не буду, здаецца, не ведаю, ці буду я ў яе гуляць. Я просто там... Так як яна выходзіць у геймпасе, і на гэта я, ну, акрамя кошту на геймпас, я больш нічога не ўтрачу. Я зайду ў яе пагуляю, але мне здаецца, што гэта, ну, гадзіна, можа, якіх 4 і ўсё. Бо, ну, я не хочу зараз ніяк спекулировать на гульне, якая яшчэ не выйшла, таму што мы не ведаем, што там атрымаецца ў канцы. Бо, напрыклад, той же самы, я не памятаю, штосьці... Таксама была гульня, якая, ну, яна ніякая была па ўсіму гэтаму, па трейлерам і гэтак далей, але выйшла вельмі добрая гульня. Той же самі Hades.
Ну Хейдзіс гэта індзі. Ну так. Там гэта не трэба параўноўваць, таму што мы зараз струк з пальцем параўноўваем, таму што трэба лейт тайтл і маленькі тайтл ад маленькай студыі, якая там вельмі шмат. Конечно, Хейдзіс нарабіла хайпу, конечно, вядома. Але яна нарабіла хайпу праз тое, што ў іх не было грошай на маркетинг. І пасля гэтага у цябе няма грошай на маркетинг, а пасля гэтага ўсе такі вау, гульня добрая. І усе пачынаюць пра яе казаць. Таму Хейдзіс незвычайна, у Хейдзіс трэба гуляць, каб Хейдзіс разумець. Ты ведаеш, колькі раз трэба прайсці Хейдзіс, каб зразумець усе канцоўкі? Не ведаю, разоў, мне здаецца, 10. Там типа 150 ці колькі. Там просто кожны раз цябе ў апошняй NPC адчыняецца новы дыалог, так. І каб цалкам яе прайсці. Ну, увогуле, я не ведаю, это вар'яцтва нейкае. Цікава, ці зробіць хто-небудзь гэта, таму што я бачу... Мне здаецца, ўжо зрабілі. Я гляджу як на вар'ятаў тых людзей, якія да Cells на 5 клетак праходзяць, таму што слухай, я не магу. Пасля 4 уже, ну, не то, што пасля 4, пасля першай уже цяжка. Ну, я на 3 клеткі прайшоў, далей не магчыма, я не магу. Каб ты разумеў, калі я не памыляюсь, пасля 4-й клеткі у цябе нават хілак няма. О, фак. Так. Ты бегаеш без хілак. Такі, цудоўна, добра. Аватар 2 наш. Ён абышоў Чалавека-паўка нема шляху дадому. І стаў 6-м самым касавым фільмам за ўсю гісторыю кінематографа. Следам на чарзе мсціўца, не падаецца. Не ведаю. Слухай, я не глядзеў другога аватара да сіх. Я буду чакаць, калі ён выйдзе ў хатнім пракаце. Я ўжо распавядаў у падкасце з Лексам тое, што, я паглядзеў, Лекс, мне здаецца, у Твіттары... Мне здаецца, трэба вводзіць забарону на імя Лексу ўжо ў нашым падкасці, таму што вельмі шмат. Імя ж каго нельга называць. Лысы з барадой. Лысы зайти. Добры, прыгожы фільм, але, нічога сверхновага я ў ім не бачу. Добра, нас пазнаёмілі, нам паказалі іншы свет, іншае племя. Атракцыён, просто фільм атракцыён. Так. Вось вам мільярды бюджэту, зрабіце прыгожа. Так. І ён сидзіць такі добры. Гэта фільм, как просто схадзіць у кіно, паглядзець яго 3D. Выключна ў кіно. І ты такой добры, таму што, мне здаецца, калі у мяне яго мама паглядзела адразу экранку, таму што яна вельмі чакала, яна не магла дачакацца, калі пачнецца пракат, а потым пайшла ў кіно. Яна сказала, што дома на ноутбуцы ёй не спадабалась, а калі яна прыйшла ў кіно, яна ўбачыла гэтую неверагоднасць, што гэта просто вельмі прыгожа. Ну і з-за таго мне здаецца, што толькі у кіно, больш нідзе. З такімі адносінамі толькі торрент. Слухай, нельга сказаць тое, што ён дрэнны. Фільм атрымаўся, гэта просто вось такі прахадны фільм з вялікім бюджэтам. Не сказаць, што прахадны, таму што тады і мсціўцаваная бясконцасць і Чалавек-паук гэта таксама прахадныя фільмы. Вось, напрыклад, той же самы «Усё везде і адразу», які мне таксама раю той самы Лысы. Вось. Ён не паскардзіцца. Так ты пра Лысага з Бразерса, што? Так, мы з ім вельмі добра знаёмы. Ён параіў гэты фільм «Усё везде і адразу», і ён мне спадабаўся больш, чым «Аватар». Зразумеў, добра, не тое, што больш, чым «Аватар». Ён мне спадабаўся больш, чым «Мсціўцы». Вось, і я такі цудоўны. Так што, калі не глядзелі, вельмі раю паглядзець, цудоўны фільм. Ну і плюс то яшчэ аналітыкі прагназуюць, што «Аватар 2» хутка там у бліжэйшых вікенд ці 2 дабярэ ўсё ж такі 2 мільярда, то бок ён цалкам акупіцца. Невядома, колькі яны патрацілі на маркетинг гэтага фільму, але мне здаецца, ён не быў на кожным билбордзе, ён не быў там у рэкламе на Ютубе везде. Вось, напрыклад, ведаеш, калі нешта выходзіць, там рэкламу паказваюцца, адразу ідзе там рэклама дзе-небудзь у Японіі ці ў Кітаі, дзе там гэта велізарная 3D билборд. Так. Табе ў твар усё леціць гэта. Так, на «Аватаре» такога не памятаю. А «Аватар» ужо выйшаў у Кітаі? Мне здаецца, што так. Добра, таму што калі б яны 2 мільярда дабралі, не включаючы Кітая, вось гэта было вельмі добра. Вау, гэта мне здаецца, не адзін фільм просто без Кітая не дабіраў. Гэта цалкам, гэта там топ-1 месяца, і зараз хто зараз знаходзіцца на першым месяцы па касавым збору? Аватар? Першы? Так. Першы «Аватар»? Мне здаецца, мне здаецца, што яго ж там смяшчаў нехта, і там зараз
Мне здаецца, нейкі «Титанік» зараз должен знаходзіцца на першым месцы, таксама ад Джеймса Кэмерона. Джеймс Кэмерон, мне здаецца, здымае фільмы толькі каб пападаць у гэтыя рэйтынгі і такія, ну вось там. Ну слухай, самыя касавыя фільмы, название фільма «Аватар», далей ідуць «Мсціўцы», «Мсціўцы фінал», трэці «Титанік». Нават першы «Аватар», не другі. Так, я разумею. Добра схадзіць у кіно, добра паглядзець просто атракцыю. Гэта ведаеш, як схадзіць на амерыканскія горкі пакатацца. Мне здаецца, што неяк параўнальна, то бок ты прыходзіш, ты атрымліваеш хуткі сератанінчык і цябе добра. Кэмерон табе ў твар падыхае. Аватар ведаеш у гэтым у 5D. У гэтых мясцовых кінотэатрах, дзе ты садзіся з гэтымі самымі дешевымі окулускамі акулярамі. Я недзе бачу ўжо рэкламу, аб чым будзе «Аватар 5». Я такі, ну, можа, унукі даведаюцца. З тым, як яны яго здымаюць. Але здаецца, што калі я веру ў тое, што яны дабяруць гэтыя 2 мільярды, і студыя 20 век Fox адразу ўбачыць тое, што гэтая франшыза яе трэба развіваць далей, і, канешне, яны пачнуць хутчэй здымаць фільмы, і там «Аватар 3» мы дачакаемся праз год-два, «Аватар 4» праз 3-4 гады, і мне здаецца, ці яны адразу будуць здымаць, ведаеш, як здымалі «Гаррі Поттера», адразу там у нейкі момант адразу здымалі там 5-6 фільм, адразу паралельныя з'ёмкі былі, таму, мабыць, з «Аватарам» будзе тое ж самае. Але мне здаецца, што з'явіцца шмат якіх-небудзь, ведаеш, гэтых прыквелаў, сіквелаў, вось вам яшчэ і мультсерыял па «Аватару» і так далей. Мабільная гульня Энгрэ «Аватар». Так. Ты запускаеш твары гэтых сініх чувакоў па людзям. Па людзям, па іх роботам вялікім. Я неяк зразумеў, калісьці некалькі год таму я сядзеў, глядзеў «Евангелион» і такі, бля, «Аватар» же гэта меха анімэ. Таму што, ну, там же рэальна мехі. Чаму не? А «Трансформеры»? Ну, «Трансформеры», глядзі, у «Трансформерах» унутр не сядзіцца чалавек. Чаму? Ну, але «Трансформер» ён цалкам аўтаномны, а «Аватары» яны, ведаеш, але тое ж самае «Матрыца» таксама меха, там таксама ёсць. Давайте у топы з «Евангелионом» і меха аніме засоўваць «Аватар». Першае месца «Евангелион», другое «Darling in the Franxx», трэцяе «Аватар». Ты не глядзеў «Darling in the Franxx»? Не глядзеў. Я ведаю, што апошняе аніме глядзеў, я учора знайшоў у тыктоке тайтл, называецца «Фермерства ў іншым свеце». Пра тое. О, курва! Ты глядзеў яго? У мяне сусед гэтае лайно глядзіць. Ну, вось я учора некалькі серый паглядзеў, просто, ведаеш, я не мог заснуць, я на мабільнікі ўключыў іх. І даже... Ого, гэтым тапаром я магу рабіць гэта хутчэй. Так. І типа, ого, я магу ператварыць свой тапор у спічку, але тады ён спаліцца. Так. Тады я зраблю з яго лупу, але ўжо села сон. Ну, дарэчы. Я люблю анімэ, але... Ну, гэта такое, гэта, ведаеш, такі ісікайны вечар, як я гэта называю. Таму... Так, і я да сіх чакаю агучку кіберпанка ад... Анібела. Таму што я хочу яго пераглядзець. Што, хлопча, The Last of Us. Ты глядзеў першую серыю, я не паглядзеў першую серыю, таму што я... Курва! Ну, просто ты ведаеш, я захварэў, мне было вельмі кепска, і мне было просто не да... Я спрабаваў включыць, але мне было настолькі кепска, што я просто выключыў і включыў сябе дах у слухаўках і просто лежаў слухаў музыку. Таму я пакуль яшчэ не глядзеў The Last of Us, але трэба адзначыць, што я прайшоў 2 гульні, я ведаю пра што сюжэт і так далей. Таму я буду глядзець толькі на гэтым вікендзе, ці што мы сёння нядзеля 22-го. Дата паўстання Кастуся Каліноўскага. Так, сёння ці што дата паўстання Кастуся Каліноўскага. Буду глядзець, і трэба адзначыць, што першы эпізод The Last of Us на HBO Max паглядзелі 4,7 мільёна гледачоў. Гэта параўнальна з Домам Цмока, які... Памятаеш, як мы ў першых падкастах Дом Цмока назвалі Хатай Цмока? Шконка Цмока. Шконка Цмока. Параша Цмок. Господи. Аб чым ты, вар'ят? Ну,
8,3 бала на метакрытикі, 96% на Rotten Tomatoes, то бок усім зразумела, што падабаецца. Трэба адзначыць, што у першую серыю ўвайшлі тыя здымкі, якія здымаў яшчэ Кантемир Балаганаў, які быў Дзякуй, што не Балабанаў. Ты ведаеш, які бы быў The Last of Us, калі б я здымаў Балабанаў. Это просто груз 200 бы пачынаўся адразу. Слухай, гэта я слухаў падкаст «Кніжная шафа», і дзяўчынкі распавядалі пра тое, што яны... Джоэлу просто труп яго дачкі прыносяць. Так. Яны распавядалі пра тое, што к ім у краму прыхадзіла дзяўчынка, якая сказала, яны шукалі яе замову, і яны такія, типа, якія кнігі ты заказывала? Яна сказала, што я замаўляла Гаррі Поттера і знак бяды. І яны такія га-га-га-га-га. І яны запусцілі здаецца, ці ў інстаграме, ці ў тэлеграме тэму, з чым можна параўнаць Гаррі Поттера з беларускай літаратуры, і каб гэта было незвычайна. І там такіх вар'яцкіх варыянтаў накідалі. Я просто... Калі што, паслухайце падкаст «Кніжная шафа», вельмі выдатны. Ён, дарэчы, вярнуўся праз 8 ці 9 месяцаў перапынку. І мне просто заўсёды пытаюць, што можна паслухаць яшчэ на беларускай мове, акрамя «Бел-літ пад піва» там і «Забі зяпу». Вы можете паслухаць «Кніжную шафу», вельмі выдатны падкаст, і яшчэ ёсць вельмі добры падкаст пра кіно, які называецца «Ад ружовай купіны». Гэта ружовы падкаст. А яны лепей пра кіно распавядаюць, чым мы, калі вось вам падабаецца глядзець кіно, серыялы, вось вам да іх цалкам, таму што лепей, чым гэта зробіць ружовыя купіны, не зробіць, мне здаецца, ніхто. Мне здаецца, пасля твайго маналогу мусіць быць звон манет недзе такі, якія нам кішэні такі занеслі. Давай, распавядай, ты глядзеў The Last of Us. Слухай, яна атрымала вельмі высокі рэйтынг, і гэта заслугова. Слухай, па-першае, ці ўразіла? Яно мяне ўразіла, таму што я ведаю увесь сюжэт The Last of Us, і я гляджу, гэта яны пераснялі проста гульню. Гэта вось той варыянт, калі яны здымаюць па гульне. Вось, таму што там ты можаш шмат бачыў відэа, дзе проста пакадрава параўноўваць гульню і серыял, і там адны і тыя ж кадры, адны і тыя ж лакацыі. Я бачу вельмі шмат бугурту ў ангельскамоўным твітары наконт таго, што Эллі, дзяўчынка, якая была ў гульне, і дзяўчынка, якая здымаецца, вельмі непараўнальна, і тое, што яны вельмі адрозніваюцца. Эллі гэта дачка? Ну, не дачка, а Эллі гэта дзяўчынка, з якой... Так, я зразумеў. Ну, слухай, на конт яе Белла Рамзі, калі не памыляюся, Белла завуць, я дакладна памятаю прозвішча, вось, гэта міскаст. Таму што яна гуляе добра, але калі ты вось той самы фанат, для цябе, мне здаецца, будзе яна падавацца цалкам міскастам. Таму што, яна, гэта ввогуле іншы чалавек. Добра, я не буду казаць нават пра дачку Джоэла, якую там... Я не бачу, каго ўзялі на каст. Яны ўзялі смуглашкуру, скажем так. А калі ты памятаеш, у гульне, слухай, тады, калі так глядзець, то Джоэл у серыяле гэта Педро Паскаль. Да? А Педро Паскаль, ён таксама... Такі, так. Я зараз вельмі асцярожна хожу па гэтай гране. Я ці што, я ніколі не супраць, калі там змяняюць колер скуры і так далее. Гэта лайно. Я за тое, каб гэта проста было добра. Так, каб гэта было цікава глядзець. Гэта той варыянт, калі яны далі дачка Джоэла, яна прапісана вельмі добра. І я не разумею гэтага бугурту наконт таго, што вось яна цемнашкурая, а ў гульне яна была светлашкурая, і ўвогуле яна была блондзінка. Добра, яна з'яўляецца там на 20 хвілін. Серыя ідзе гадзіну 20. Ось. Яна там з'яўляецца на 20 гадзін, на 20 хвілін, а потым з ёй трапляецца тое, што трапляецца. Вось. Спойлер, яна памірае. Гульне колькі год, ўжо трэба было даведацца. Слухай, не ўсе сонебоі, камон. Конечно. І я не сонебой, але гуляў у першую. Як мне не падабаецца другая The Last of Us, калі яны будуць здымаць другі сезон The Last of Us, я просто буду плевацца таму, што мне вельмі не спадабаўся сюжэт. Я не ведаю, ці будуць яны яго здымаць, але у першай серыі, мне здаецца, яны ўклалі 2 главы з гульні.
Вось гэта толькі першая серыя. Мне здаецца, што там 10 серый будзе у The Last of Us. Дакладна не ведаю, не памятаю. Трэба адзначыць, што гэта на маёй памяці гэта серыял за апошні год, якой не лайняюць на Rotten Tomatoes, не лайняюць на Metacritic, і дзе плюс-мінус агляды ад крытыкаў і агляды ад гледачоў яны плюс-мінус супадаюць. Ну гэта вось тое, што было з Аркейнам, тое, што было з Кіберпанка Эйдж-жанр. Вось, ну то бок агляды прыблізна 1 да 1. Ну, Аркейн ўсё ж такі гэта анімацыйны фільм, жанр таксама анімацыйны. Я цалкам пра серыялы кажу, таму што я вот там Дом Цмока, напрыклад, выхадзіў, і я бачу, што Дом Цмока за нешта лайнялі. Я бачу і негатыўныя рэцэнзіі на гэта, і мы лайнялі яго за гэтыя дрэды, якія разлятаюцца на ветру, і так далее, і таму падобнае. Але потым мы высветлілі, што гэта мажліва. Ну, калі ў цябе дрэды... Ну, ось твои дрэды разлятаюцца. Так, калі на мяне дуе такое паветра, калі тады так. Але калі ўключыць, напрыклад, фен, нічога з імі не будзе. А калі заюзаць? Мы супраць наркотикаў. Так. Яшчэ нам у каментары ў нашай цудоўным тэлеграм-канале Першы гікаўскі. Падпісвайся, лепшыя навіны ў гэтай гульні. Так. Ты просто будешь до меня домаўляць. Нам у нашым тэлеграм-канале напісалі каментары аб тым, што першая серыя, яна нічога не зразумела, яна вельмі павольная. Каб ты разумеў, на 20-й хвіліне серыяла упаў самалёт на людзей. Я такі, што? Вельмі павольная. Экшона накідваюць просто, вось так. І потым яшчэ паказваюць, мне спадабалось, што няма ад аўтараў серыяла, там, ведаеш, гэтага, як это называць, я вось на рускам памятаю, адсябяціны, ось, аб тым, што было за гэтых 20 гадоў, бо там ёсць пачатак, як гэта ўсё пачалося, і далей ідзе плашка, 20 гадоў праз, і ўжо паказваюць, чым займаецца Джоэл, што ось ён там неяк перажывае за сваю дачку, якая памерла, і гэтак далей. І потым нас знаёмяць ужо з Элі, якая нейкая, я не ведаю, гэта машына-убійца. Яна просто борзая. Калі што, калі паглядзець пра гульню, то ўся гульня цалкам пра тое, што Эллі становіцца машынай для ўбійства. Яна становіцца хладнакроўнай. Разумееш, Джоэл быў убійца, які хладнакроўна забіваў людзей. І таксама і Эллі стала, яна просто, там, гледзячы на Джоэла, яна цалкам ператварылася ў того, хто заб'е просто без праблемаў. Праблема ў тым, што яны паказваюць Элі як дзяўчыну, якая такая: ты мне не трэба, я самастойная, я магу ўсё сама, пайшоў да сракі. Ці што, крыху ад гэтага было і ў гульнях. Яна таксама там была такая. Вось, і потым пад канец серыі нам такі кідаюць трыгеры, калі хто не ведае, што ў гульне адбываецца, калі хто толькі вось упершыню вырашыў яго паглядзець, вельмі добры трыгер у канцы. Вось. Я не буду яго распавядаць, бо так як я ведаю увесь сюжэт, я такі, гэта зразумела. Я нават яшчэ да гэтага трыгера я разумеў, што так адбудзецца. Але для тых, хто не глядзеў, не гуляў, гэта будзе такі цікава. Такі, ведаеш, удачка на тое, каб далей глядзелі. Як падсадзіць сваю дзяўчыну на гульні, просто паказаць ей першую серыю The Last of Us і сказаць, што гуляй. Чаму бы сама даведаешся. Ось, гэта я не памятаю, калі мне серыял з першай серыі цепляў. Еўракамісія збіраецца накіраваць парачэнне па здольнасці з Activision Blizzard. Вось. Наколькі мы памятаем, Microsoft хоча набыць Activision Blizzard. Але чамусьці ему ўсё не даюць. Яшчэ чуткі пра тое, што они хочуць набыць Netflix і што... Па Netflixу гэта адзін раз недзе там праскачыла і пакуль што чакаем. А я ўсё спадзяюся, чаму бы не. Я не супраць, няхай набываюць, таму што калі ў мяне будзе бескаштоўная падпіска ў геймпасе на Netflix, добра. Я і так за яго плачу. Я нават не ведаю, навошта ты гэта робіш. Чаму я плачу за Netflix? Так. Я распавяду, таму што я хацеў паглядзець Wednesday, і мне трэба было набыць падпіску. Я набыў сабе падпіску просто на месяц, каб паглядзець Wednesday. Я паглядзеў Wednesday, скасаваў падпіску і ўсё. Вось, слухай, ці трэба паглядзець Wednesday? Слухай,
Wednesday мне нагадала... Еврокомиссия до дупы. Да, все, давайте. Ці што Еўракамісія амаль што 90% забараніць угоду паміж Activision Blizzard і Microsoft'ом, таму да дупы давай пра. І яны набудуць Netflix. Wednesday гэта добры серыял, па-першае, таму што цябе падабаецца то, як здымае Тім Бёртон. Ён цябе спадабаецца з тым, як Тім Бёртон падайшоў да плана з'ёмак, таму што ён вельмі добра зняты, там вельмі якасны монтаж, вельмі якасны гук, вельмі добра раскрываюцца персонажы. Ён правісае ў некалькіх момантах па сюжэту, таму што ты ўжо амаль што на серадзіне серыяла разумееш, хто галоўны злодзей. А там гэта самы такі жорсткі саспенс. Вось, але ён мне вельмі нагадвае чамусьці Гаррі Поттера, таму што там таксама ёсць школа. Вось ты не першы, ад каго я гэта чую. Там таксама ёсць школа, дзе яны абучаюцца. Там не калі што не навучаюць магіі ці волшебству. Гэта школа проста для складаных падросткаў. А Wednesday цалкам складаны падлетак. І калі ты на гэта глядзіш, у яе вельмі незвычайная сям'я. Калі ты крыху ведаеш лор Wednesday, напрыклад, Сямейка Адамс, так, і разумееш, што у яе там ёсць вось гэты лысы дзядзька, не памятаю, якого клічуць, што ёсць Рэдж, рука вось гэтая вось, і ўвогуле, што вельмі добра. Рэдж адзін з самых любімых персонажаў у Wednesday, калі што яны... Тім Бёртон зрабіў так, што тебе цікава сачыць за рукой. Што ты хочаш руку. Вось, і тут, канешне, трэба адзначыць, не памятаю, як завут акторку, якая гуляе Wednesday, якая грае вельмі неверагодная праца, таму што яна вельмі добра ўжылась у ролю, і калі ты хочаш, то ты паглядзі Wednesday, ну просто ты не будзеш жалець таго часу, які ты прамарнаваў на Wednesday. Гэта, я не ведаю, ці можна гэта параўнаць за Last of Us, таму што я не глядзеў за Last of Us, але Wednesday можна паглядзець, і гэта вось серыял, ведаеш, гэта серыял на 8 балаў. То бок гэта не самы велічэзны шэдэўр, які ты глядзеў у жыцці, але гэта, ну зараз мне прыляцяць кавалкі лайна, але гэта і не эйфарыя. Таму што эйфарыю я цалкам не магу глядзець, таму што... Эйфарыя лайно. Ну, па мне так, але я ведаю, што вельмі шмат людзям падабаецца эйфарыя. Вось там няма эфекту эйфарыі, таму што таго, што цябе не спадабаецца ці спадабаецца. Няма вось гэтага 50% на 50%. Там не падымаюцца нейкія тэмы пра тое, што вось пра наркотыкі, не падымаюцца тэмы пра складаныя сем'і і так далее. Wednesday гэта проста цалкам інтэртэймент. Гэта праект, які цябе развлекае. Ну, слухай, гэта Тім Бёртон, камон. Так, гэта Тім Бёртон, і больш за ўсё ты вось што бачна па Wednesday, што там адразу не хапае гэтага Джека Вороб'я, якога клічуць Джонні Деппа. Вось у Wednesday не хапае Джонні Деппа, потому што ва ўсіх праектах Тіма Бёртона здымаўся Джонні Депп. І, канешне, было б вельмі цікава, калі б Джонні Депп там згуляў ролю якога-небудзь настаўніка, напрыклад, просто які там ёсць, таму што для яго там было б месца, і ён бы вельмі добра бы впісваўся ў гэты праект, таму што у самого Джонні Деппа вельмі такі незвычайны вайб, і ён можа, калі ты глядзеў «Секретнае акно» з Джонні Деппом, вось ён можа гуляць такія ролі. Ён можа граць такія ролі, і мне яго там не хапала. Зразумеў. То бок трэба будзе як-небудзь паглядзець. То так. Ой, ну што, ізноў Midjourney. Да. Ну што на гэты раз? Зноў накіравалі пазыў. А хто накіраваў? Мастакі накіравалі. А чаму накіравалі? Таму што Midjourney дапамагаюць збагачвацца за кошты іншых людзей. Яны такія, нам не трэба гэтая соцсетка. Ой, соцсетка. Штучная інтэлігенцыя. Нейрасетка. І акрамя Midjourney яшчэ быў накіраваны пазыў на Stable Diffusion. Гэта таксама нейрасетка, як я зразумеў, для малявання. Яны зноў недовольны тым, што нейрасетка робіць іх справы. Ну, але трэба зразумець, што як і любому мастаку, які малююць на заказ, яму, як любому мастаку, трэба вельмі дадатковае ТЗ, вельмі падрабязнае ТЗ, тое ж самае трэба для Midjourney, і выжаць з Midjourney тое, што цябе трэба, вельмі складана. І там трэба прамарнаваць час, і, мабыць, як у нас у выпуске казаў Сеня Абсент, што лепей ён бы гэта зрабіў, хутчэй бы зрабіў гэта ў блендеры, чым... Колькі ён казаў? 2 дні ён загубіў? Ну так, таму... Калі хто не бачыў, гэта вопратка лайналака. Так.
Гэта яна была як курва, што што з з табой табой не не так так? брыдка нават глядзець на цябе. Не ведаю, я не карыстаюся Midjourney, але я ведаю, што мае былыя супрацоўнікі, якія распрацоўваюць гульні, яны зараз скарыстались Midjourney, каб зрабіць іконку для мабільнай аплікацыі, і гэтую іконку дапрацаваў мастак, і зараз гэта іконка пачала добра перформіць. Таму вось ёсць такі кейс. Нікуды мы ад нейрасетак зараз не збежым, таму што Колькі пазываў не кідайце. Так, колькі там вось зараз быў скандал з тым, што я рабіў нататку, перакладаў з ChatGPT пра тое, што гэта такое вар'яцтва. Так, яны плацілі па $1,5-2 супрацоўнікам з Кеніі за тое, што яны разглядалі тэкставае апісанне гвалту, секса паміж дзецьмі, секса з сабакамі, забойства і так далей. Але нікуды мы зараз не збежым ад нейрасетак, таму што вось цалкам 2023 год гэта год нейрасетак. Гэта галоўнае, што будзе з намі праісхадзіць, і галоўнае, што далей будзе развівацца. Далее мы убачым, што там чат GPT паспрабуе ўставіць нейкі пашукавік, там, напрыклад, Bing ці... Ну, слухай, на фоне ж гэтага Microsoft гэта і з'яўляецца часткай GPT. Так, яна внесла $10 мільярдаў і $15 мільярдаў і яшчэ хоча внесці $10 мільярдаў. І пры гэтым яны яшчэ і зволілі 12 000 чалавек. Да, і пры гэтым закацілі дзікую вечарынку. Калі што. Вельмі выдатная навіна, якую я, дарэчы, не посціў, эксклюзіўчык. Microsoft за дзень да таго, як аб'явіла аб звальненнях, закаціла вечарыну для топ-менеджераў коштам, неверагодным коштам, там спеваў Стінг, у якога просто гадзіна спявання Стінга каштуе $500,000, каб ты разумеў. Вось. І чым займаецца Microsoft, калі яны скарачаюць бюджэты і звальняюць людзей? Закатывают вечеринки со Стингом. Так. Ну, чаму бы і не? Цудоўна. Таксама і Google таксама так же робіць. Але на тым жа фоне тое, што ўсе гэтыя ідуць звальнення, гэты момант ловяць маленькія студыі, якія пачынаюць набіраць да сябе людзей. Так зрабілі Bungie, так зрабілі Remedy, і шмат іншых маленькіх студый, якія распрацоўваюць гульні ці нейкія прылады. Bungie і Remedy маленькія студыі. Ну, слухай, у параўнанні з Microsoft'ом і... Ну, конечно, калі большая чацвёрка звальняе людзей, які-небудзь Netflix пачынае такі, ага, вось у нас там асвабадзіліся девопсы, і нам яны якраз трэба. Ну, ведаеш, быццам падбіраюць. Людзі, якія былі зволены з большой чацвёркі, яны не будуць шмат сядзець без працы. Таму трэба разумець тое, што гэта больш датычыцца тых працоўнікаў, якія працуюць над стартапамі і так далее і таму падобнае. Таму што ім будзе крыху складаней знайсці працу. Але ўсё роўна айцішка будзе жыць і будуць далей распрацоўвацца праекты, будуць далей распрацоўвацца нейрасеткі, і нічога мы з гэтым не зробім, таму што рухаецца прагрэс, таму што рухаецца свет, і мы пабачым, я не ведаю, чат GPT упорна, каб там, не ведаю, каб там як бы было карысна, калі Pornhub дадалі да сябе чат GPT. Ну, типа, я хочу кітаянку. Якую кітаянку ты хочаш? Я хочу, каб у яе рост быў 1,65 м. Ну, там так далее. Слухай. Ну, нармалёвая ж тэма была. Так. Але мне здаецца, што ты можаш усе паказнікі ўбіць і спытаць імя, типа, дадай мне імя порна-актрыс, якія валодаюць дадзенымі гэтымі, і яна такая табе, оп, трымай, усе імя. Мне здаецца, яна ўжо так можа. Просто... Але з дадзенымі за 2020 год. А не 2021 ўжо? Ну, яны там аднаўлялі неяк базу, але я не бачыў навіны, чтобы яны сказалі пра тое, што мы там аднавілі дадзеныя і дадалі дадзеныя за 2021. Не ведаю. Ну, будем сачыць. Пакуль што для мяне Midjourney, Stable Diffusion, ChatGPT — гэта тыя нейрасеткі, якія вельмі цікавыя, але я імі, напрыклад, не карыстаюсь. Я спрабаваў карыстацца Midjourney, ChatGPT для таго, каб нам рабіць выжымкі ангельскамоўных навін. І пасля гэтага трэба такая шмат рэдактарская праца, таму што ён лайняе... Я праз яе раблю. Яна лайняе ўсё, таму што яна выкідывае факты, яна не дадае нешта, і нешта яна просто прыдумывае. І
ну трэба канешне факт-чекінг вельмі моцны, карыстацца ёй як рэдактарскай тэмы можна, але трэба разумець, што гэта не цалкам замяняе жывога чалавека. То бок Midjourney ну і Midjourney, ChatGPT зараз гэта просто нейкая прыспасоба для таго, як каб карыстацца і каб працаваць аблегчыць працу. Так. Гэта вось як есть тэма у праграмаванні ноу-код, і там ёсць Copilot, які вось таксама праз нейрасетку дадае гэты машынны код. Вось гэта тое ж самае, тебе трэба просто ўмець гэтым карыстацца і просто там да спіса працоўніка, якога шукае кампанія, там што трэба там умець карыстацца нейрасеткай Midjourney, трэба умець карыстацца нармальнай нейрасеткай ChatGPT. Вось я такі лёс для гэтага пакуль што бачу, таму што я не бачу, што ён цалкам заменіць чалавека, і я не разумею, чаму палохаюцца гэтыя мастакі, таму што таму што гэта толькі пачатак, невядома, куды гэта можа зайсці, ведаеш? Яны просто баяцца таго, што ў дальнейшым, што ў будучыні іх прафесія просто ты ж разумееш, што гэта ўсё бессэнсоўна. Гэта зразумела, але людзі баяцца і ўсё, То бок, калі, напрыклад, на маёй працы паставіць робата, які можа рабіць частку працы, якую раблю я такі, так, мне гэта не трэба. Уберыце яго, бо потым вы зробіце робата, які можа рабіць цалкам маю працу, і мяне проста зволіць. Я такі, не, дзякуй. Але прагрэс усё роўна не стаіць на месцы. Цябе ніхто не будзе пытаць, калі зробіць такога робата. Раней, вось, нават зараз на нас крычаць аб тым, што, на новае гэтае пакаленне, аб тым, што ўвесь час мы сядзім у нашых смартфонах. Дагэтуль на нашых бацькоў, іх бацькі крычалі аб тым, што яны ўвесь час сядзяць у тэлевізары. Дагэтуль было тое, што яны ўвесь час... Нашы дзеды... Радыё. Радыё. Так, дагэтуль было тое, што кнігі... Мы не стаім на месцы, мы рухаемся далей, гэта будзе... Мы нават таксама, мне здаецца, будзем на кагосьці крычаць, ось, чаму ты ў сваім метасусвеце кожны дзень прападаеш, ось лепш у тэлефоне пасядзі. І гэта так далей. Ідзе лепей мефедрона панюхай. Я ў твои годы! Ой, куды мы скаціліся? Матка боска. Ой, куды мы? Я табе скажу, заменіць расстрэлам мы скаціліся. То так. Што тут, акцёру Аліку Болдуіну і зборніцы фільма «Ржаўчына» Ханне Гуцьер-Рыд прад'яўлена абвінавачанні ў неўместным забойстве. І калі хто не памятае, гісторыя была такая, здымалі фільм, была сцена, дзе Алек Болдуін страляе у чалавека, і ён выстреліў, там аказаўся баявы патрон, баявая куля, яна забіла чалавека, і, канешне, зараз кажуць, што, глядзі, у гэтай гісторыі вельмі шмат усяго незразумелага. Слухай, у гэтай гісторыі толькі адна праблема, тым, што Алекс Болдуін трыпло такое, што... Так, вось гэта галоўнае, то, што ён адразу казаў, што он не нажимаў на спускавы курок, тое, што пісталет стрэльнуў сам, тое, што он не ведаў, што з яго стралялі. Але гэты пісталет як мінімум 2 разы страляў на з'ёмачнай плашчадцы, і наверх яшчэ ён ведаў, што там у гэтым пісталеце калісьці былі баявыя патроны, таму што ён 2 разы выстрэліў да гэтага і чуць не забіваў, амаль што не забіваў людзей. Аднойчы, калі я не памыляюсь, там быў момант, калі трапіла камусьці ў нагу куля. Вось я пра гэта не ведаю, таму што я не так цалкам разбіраў. Трэба сказаць, што адзін з людзей, які удзельнічае ў гэтым працэсе, пайшоў на здзелку са следствам, і ён адмажацца 6 месяцамі тут турмы. Таму, здаецца, яны проста ўсе разам пайдуць на гэтую на угоду са следствам і проста далей ужо сумняваюсь гэтым, таму што іх абвінавачваюць на дадзены момант па 2 артыкулам. Гэта непраднамернае забойства, узмацненая адказнасць за прымяненне агнестрэльнай зброі. Вось, і калі гэтыя 2 статьі скласці, то там срок, калі я не памыляюсь, до 5 гадоў. Гэта вельмі такая жудасная гісторыя, таму што, ось уяві сабе, просто вось ты прыходзіш на працу, тебе забіваюць. Конечно, не. Гэта вар'яцтва. І па-другое, мне здаецца, што там трэба цалкам усей камандзе даць такіх тумакоў за тое, што, а чаго? Гэта зброя.
Гэта не пластикавы пісталет, сапраўдная зброя, якая можа страляць сапраўднымі кулямі. Чаму б адразу перад тым, як здымацца, гэта ўсё не пераправерыць, ведаючы тое, што у вас ужо былі выпадкі таго, што гэтая зброя, яна страляла баявымі кулямі. Слухай, тут у твітары можна нажаць прess F, таму што яны пахавалі усе іншыя кліенты для твітара, то бок там твітбот і іншыя. Я ўжо не памятаю, колькі іх, але я калісьці карыстаўся твітботам, яшчэ калі ў мяне быў Android, вельмі шмат гадоў таму. Зараз я карыстаюся цалкам толькі афіцыйнай аплікацыі твіт, таму я нічога не магу сказаць пра тое, што там гэта кепска і так далей. Для мяне розніцы я просто ніякай не ўбачу, але трэба адзначыць, што яны аднавілі карыстацкую дамову, яны забаранілі выкарыстоўваць API сеткі для стварэння падобных кліентаў і так далей. Таму я просто не разумею, там зразумела, што гэта усе API-шкі, іншыя кліенты, они выразалі рэкламу і ставлялі сваю рэкламу, напрыклад. Ці гэтыя кліенты просто каштавалі грошы, каб там не было рэкламы ў Твіттары. Таму гэта там крыху зразумелы шаг са старонкі Твіттара для манетызацыі, але 10 год да гэтага гэта нікому не мешала. Я не ведаю, мне здаецца, што Ілон Маск, ён прыхільнік Мастадонту, і ён просто зараз пахароніць Твіттер, каб усе сышлі ў Мастадонт. Я не думаю, што ён пахароніць Твіттер. Не думаю, што ён пахавае Мастадонт і пахавае яго таксама. Не, я не думаю, што так адбудзецца. Для мяне ўсё ж такі просто Ілон Маск не вельмі добры ўпраўленец. Ён не вельмі добры ўпраўленец для Тэслы, таму што там, калі ты памятаеш, была навіна пра тое, што у іх усё вельмі складана з аўтапілотам, аўтакіраваннем, яго няма. І тое, што мы не пабачым у бліжэйшае дзесяцігоддзя аўтакіравання на аўтамабілях. Таму я не ведаю, чаго чакаць ад Твіттеру, але мне здаецца, што ўсё з соцсеткай будзе добра. Што яны там, мабыць, страцяць 1% карыстачоў, якія паралельна будуць сядзець вось як я зараз. Я паралельна сяджу ў Мастадоне. І ўсё. Туды-сюды просто прыгаеш і ўсё. Так. Таму здаецца, што і адзінае, што я не ведаю, мабыць, хто-небудзь напішыце ў каментарых, хто-небудзь карыстаўся, ці карыстаецца твітботам, ці іншымі кліентамі, ці адчулі вы неяк сябе кепска з-за таго, што вам прыйшлося перайсці на афіцыйную аплікацыю Твіттера, бо там усё такое. Я знаў твітбот, што гэта? Это просто праграма, яшчэ адзін Твіттер, ён каштуе $2.99 і там просто крыху іншы функцыянал. Там, напрыклад, можна удобна рабіць трэды, зручна. І яшчэ там некія такія тэмы ёсць, якія... Я вось чакаю, калі яны аб'явяць тое, што яны зноў павялічаць памер колькасці знакаў для твіта, таму што зараз гэта 400, мабыць, яны іх... Там былі чуткі пра тое, што яны могуць іх павялічыць да 10 000. І просто, калі ў цябе вельмі там далей за 400 знакаў, там будзе кнопка «Чытаць далей», і оно будзе разгортавацца. Вось. То бок яны зробяць каменты на Ютубе. Не, то бок яны зробяць тое, што рабіў Тамблер. У Тамблеры гэта было тое ж самае. Таму, мабыць, Тамблер же падох. А што здарылася? Ты не ведаеш, што здарылася з Тамблером? З Тамблер забаранілі першае DMCA матэрыялы, а па-другое яны забаранілі там амаль 90% гэта былі картынкі розных шыпрынгаў паміж рознымі персанажамі. Яны забаранілі просто посціць каля вось гэтых пардушны контент, таму што там было вельмі шмат. Яны забаранілі фанфікі? Таксама. Тэкставыя фанфікі, ці што там можна пісаць, а вось, напрыклад, маляваць там полуголых персонажаў з... Так. І вось за гэтага. І з соцсеткі сайшло амаль што там 90% карыстачоў. Таму, калі Твиттер не забараніць пісаць твіты, мне здаецца, з ім усё будзе добра. Всё, першая відэаверсія падходзіць к канцу. Таму вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Вялікі дзякуй, ці вы паглядзелі гэта.
нам было, калі чесно кажучы, вельмі складана у першы раз гэта рабіць, таму што няма прывычкі, просто звычкі гэта ўсё рабіць. Нагадаем, што у нас ёсць вельмі цудоўны тэлеграм-канал, на які можна падпісацца і атрымліваць апошнія навіны і глядзець, як мы факапімся час ад часу. Таксама вы можете заставіць на Ютубе каментар, заставіць падабайку, падпісацца на канал. Так, у нас з'явіўся YouTube, пагэтуль завітвайце к нам туды, подписывайтеся, накидывайте нам лайна на вентилятор, мы заўсёды рады. Apple Podcast, Spotify, адзнакі, Яндекс, подписки. Падабайкі. І подписки таксама трэба. Подписки везде трэба. Ну, то так. Дзякуй. Пакуль.